13 снежня 2014 года тагачасны мітрапаліт Мінскі і Слуцкі, патрыяршы экзарх усей Беларусі Павел прадставіў духавенстве прыхажанам у Свято-Успенскім храме горада першага кіруючага епіскапа Маладзечанскай епархіі уладыку Паўла. А перад гэтым у кастрычніку на пасяджэнні свяшчэннага сінода Рускай праваслаўнай царквы было прынята рашэнне аб стварэнні ў межах 7 раёнаў Міншчыны новай епархіі Маладзечанскай. У нядзелю прыхажане і клір адзначалі з гэтай нагоды юбілейную дату. Радасць светлай падзеі раздзялялі з усімі духавенства епархій іншых рэгіёнаў Беларусі, кіраўнікі раёнаў, прадстаўнікі каталіцкай канфесіі. Па традыцыі хлебам соллю пад мелодыю званоў сустракалі ля кафедральнага Свято-Успенскага сабора мітрапаліта Мінскага і Заслаўскага, патрыяршага экзарха ўсяе Беларусі Веніаміна, які ўзначаліў святочную літургію. 10 год зусім невялікі прамежак часу, але зроблена шмат, прычым многае пачыналася з нуля. Ствараліся епархіяльныя аддзелы, канцылярыя, наладжвалася больш цеснае супрацоўніцтва з органамі ўлады, установамі адукацыі і культуры, грамадскімі арганізацыямі, а ў выніку нараджэнне многіх праектаў, акцый і сустрэч, якія дапамагалі і дапамагаюць многім з тым, хто мае ў гэтым патрэбу. У першую чаргу школам-інтэрнатам і дамам інвалідаў. Царква суправаджае чалавека на зямлі ад нараджэння да пераходу ў іншы свет, і таму кожны святар абавязкова на пропаведзі ўзгадае пра тое, як важна клапаціцца пра выратаванне ўласнай душы, пра веру ў Бога і пра добрыя адносіны да бліжніх. Можно ли веровать в душе, оставаясь дома и спасать свою душу? Ну, очевидно, нет. Господь сказал, где 2 или 3 собраны во имя Мое, там и я посреди них. Если дома, там надо 1000 раз сказать «Господи, помилуй». В храме это достаточно произнести 1 раз. Вот мы с вами так молимся, так спасаемся и так подвязаемся. Па заканчэнні ўрачыстай літургіі епіскап Маладзечанскі Стаўцоўскі Павел падзякаваў усім за сумесную малітву і ўручыў на памяць аб гэтай падзеі высокапрэасвяшчэннейшаму ўладыку Веніаміну ікону Божай Маці Гроздаўская. Дай Бог, чтобы как можно чаще рождались такие епархии, приходы. И самое важное, чтобы сердца людей привлекал Господь, чтобы они могли приходить в эти храмы, радоваться и благодарить за все Бога. Спіс іконы, дарэчы, зрабіла наша зямлячка Ядвіга Сянько. Яе абразамі ўпрыгожаны многія храмы рэгіёна. В церкви Успения Пресвятой Богородицы у меня, наверное, более 30 икон. Я уже не считала, потому что мы знакомы с отцом Александром Поповым, как только он сюда пришел. И с тех пор, в общем-то, тут и иконостас помогал делать и мой отец, когда он работал на мебельной фабрике и был жив. Ну и, естественно, я писала иконы. А в Новом соборе только моя одна икона – это покров Пресвятой Богородицы, которая находится в иконостасе, в самом верху. Кстати, весь иконостас не писанный, это репродукции, но единственная моя икона мы написали именно, в цветовой гамме такой же, как и иконостас, это вот моя покров Пресвятой Богородицы. Са знамінальнай падзеяй у жыцці епархіі павіншавалі ўсіх начальнік галоўнага ўпраўлення па ідэалагічнай рабоце і справах моладзі Мінскага аблвыканкама Вольга Топдемір і кіраўнік раённай вертыкалі Павел Губко. Ён зачытаў і ўручыў епіскапу Маладзечанскаму і Стаўцоўскаму Паўлу прывітальны адрас. Надеемся, что плодотворное сотрудничество между Маладзечанским районным исполнительным комитетом и Белорусской православной церковью по духовно-нравственному воспитанию жителей района и всеми людьми доброй воли будет и впредь способствовать защите традиционных семейных ценностей, нравственному и патриотическому воспитанию молодежи, сохранению богатого исторического, духовного и культурного наследия страны. Крепкого здоровья, счастья и успеха во всех начинаниях. Пусть Господь настаивает неиссякаемый источник энергии и благодатную помощь в вашем служении. У сваю чаргу мітрапаліт Мінскі Заслаўскі Веніамін з нагоды юбілею падараваў епіскапу Маладзечанскаму і Стаўцоўскаму Паўлу факсімільнае выданне Бібліі Матфея 10 1507 года. Пожадаў духавенству плённай працы на ниве Христовой. Перспектива развития Маладзечанской епархии видится как раз в том, чтобы те направления работы, которые есть, их наполнить еще более глубоким содержанием, которое бы касалось
сердца каждого человека, доходило бы до глубины души и побуждало к нравственному совершенствованию, развитию, непрестанной работе над собой и во взаимодействии, в добрых отношениях с другими людьми, с обществом. И это будет, несомненно, приносить добрые плоды. Конечно, молитва, совершение таинств – это сильнейшее такое духовное оружие, которое дано Церкви для защиты наших духовных основ, для вдохновения каждого человека. И мы этим пользуемся обширно, строятся новые храмы, закладываются новые храмы, и при этом этот процесс, тем не менее, имеет какое-то завершение, и главное в этом храме человек. Кто придет в этот храм, какая работа будет вестись при храме вне богослужебно и какие результаты она будет приносить региону. Прыхажане атрымалі благаслаўленне мітрапаліта мінскага і заслаўскага Веніяміна. Усе жадаючыя маглі завітаць у палатку і падмацавацца кашай і гарачым чаем, а яшчэ зазірнуць у палац культуры маладзечна. За асабісты ўклад у развіццё асветніцкай дзейнасці на духоўнай ніве былі ўзнагароджаны і жыхары раёна, і святары епархіі. З канцэртнай праграмай выступіў заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь, сімфанічны аркестр маладзечанскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Агінскага пад управленнем Рыгора Сарокі. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТБ.